Прывітанне, шаноўныя сябры. Вы на канале, дзе вывучаецца і папулярызуецца ваенная гісторыя беларускага народа, і з вами Віталь Чырвінскі. Шчыры дзякую вам за падтрымку гэтага адукацыйнага праекта, за падабайкі, за каментары і за іншую дапамогу. Дзякуй. Прадстаўляю вашай увазе чарговы 9-ты па ліку ролік рубрыкі «Паставунках нашай гісторыі» для тых, хто далучыўся да прагляду гэтага кантэнту толькі зараз. Нагадаю, тэмы, якія мы разглядалі, і дам некалькі спасылак, убачыце іх у правым верхнім куточку экрана. Найпершы з бунтаўшчыкоў Караль Прозар, Тадеуша Касцюшкі, які называў Караля Прозара рэдкім грамадзянінам, атрымаў патэнт на чын генерал-майора. Наша гераіня Эмілія Плятар, маладая графіня, якая кінула ў жорны паўстанне асабістае жыццё і стала сапраўднай легендай. Нязломны Валерый Рублеўскі, адзін з кіраўнікоў паўстання 1863 года, генерал парыжскай камуны, надзвычай крутая асоба. Паўстанцы, браты Козел-Паклеўскія, тыя самыя, што сваімі касцямі палеглі за свабоду. Герой Вялікай вайны, першы сусветны, легендарны военачальнік расійскай імператорскай арміі, генерал ад інфантэрыі Платон Лячыцкі, паходзіў з Каменца, што на Берасцейшчыне. Ураджэнец Віцебска Сяргей Вайцяхоўскі, расійскі вайсковец, белагвардзейскі, чэхаславацкі генерал, чалавек з пакручастым і трагічным лёсам, які заслужыў не проста высокую пасаду ў чэхаславацкай арміі, але ж павагу і добрую памяць чэшскага народа. Васіль Маргелаў, Іван Лісаў, Іван Якубоўскі, першыя нацыянальныя беларускія фарміраванні, а таксама лёс беларускай мовы ў чырвонай арміі. Ролік змястоўны, насычаны цікавымі фактамі. Беларуская армія спецыяльнага прызначэння, аповед пра спробы стварэння ўласных узброеных сіл Беларусі ў гады другой сусветнай вайны. Герой новага роліка – танкіст беларус Андрэй Вусаў. Яго рэкорд па знішчэнню танкаў праціўніка на працягу аднаго боя, наколькі я ведаю, дагэтуль не пераўзыдзены. Але аб усім па парадку. Жнівень 1941 года. Падчас жорсткіх абарончых баёў пад Ленінградам у раёне транспартнага вузла войскавіцы Чырвонагвардзейск, цяпер горад Гатчына, адбываецца кароткі, але вельмі выніковы бой. Экіпаж савецкага танка КВ-1 знішчае 22 танкі, а таксама некалькі бронетранспарцёраў, супрацьтанкавых гармат і матацыклаў праціўніка. Гэты фантастычны для савецкіх танкістаў бой, тым больш у самым пачатку вайны, мае пэўны рэзананс і прыносіць франтавую славу танкавага аса нашаму земляку, камандзіру гарматы танка, старшаму сяржанту Андрэю Вусаву. Той за паўгадзіны нібы ў ціры знішчае цэлую варожую калону, трапна накіроўваючы ў цэль адзін за адным бранябойныя снарады сваёй 76-мм танкавай гарматы Л-11. Артылерыст Вусаў працаваў на славу. Вось загарэлася адна, другая, трэцяя фашысцкая машыны. Вось раздаўся выбух, і 4 машыны паляцелі пад адхон. Абліваючыся потам, Вусаў усё страляў і страляў. Узрушана і пафасна піша пра гэту падзею праз пару дзён пасля боя спецыяльны карэспандэнт цэнтральнай газеты «Ізвесце». Захаваліся і фотаздымкі, і нават кароткая відэапанарама, зробленая па гарачых слядах. Вось дагарае тая самая танкавая калона праціўніка. А гэта нашы героі-танкісты пасля боя. Давайте адсочым падзей таго знакавага дня больш падрабязна. Зразумела, што заслуга ў трыумфе належыць усяму экіпажу КВ-1, а перадусім яе камандзіру, старшаму лейтэнанту Зіновію Калабанаву. Менавіта Калабанаў выбірае ўдалае месца для засады. Танк хаваецца ў выкапаным напярэдадні капаніры, на ўзгорку, насупраць выгіну насыпной дарогі над балотам. Багністы кувет – добрая перашкода для маневраў у выпадку магчымага затора для тэхнікі, рух якой чакаецца па дарозе. Падрыхтаваная і запасная пазіцыя для танка. Усё па ваеннай навуцы. Для карэкціроўкі агня вызначаны арыенціры. 20 жніўня 1941 года. Ад світанка да поўдня час марудна цягнецца ў напружаным чаканні. Нямецкая авіяразведка не ўскрывае пазіцыі нашых танкістаў. Добра замаскіраваліся. Адзначу, што пад камандаваннем Калабанава агулам 5 танкаў КВ-1, якія ён, камандзір танкавай роты, размеркаваў у засадах, перакрыўшы 3 дарогі, па якіх павінна рухацца баявая тэхніка праціўніка на Ленінград. Кожны танк роты Калабанава мусіць дзейнічаць аўтаномна. 14 гадзін дня. Нарэшце чуецца гул матору, які паступова ўзмацняецца. Першымі на дарозе з'яўляюцца 3 матацыклы з каляскамі. Гэта разведка. Яе прапускаюць. Неўзабаве ўздоўж дарогі выцягваецца і калона з 2 дзесяткаў нямецкіх танкаў, акутаных клубамі пылу. Механікі і камандзіры машын едуць па паходнаму з адкрытымі люкамі.
Танкавая броня аблеплена варожымі салдатамі. Калабанаў вытрымлівае паўзу і аддае загад камандзіру гарматы Вусаву. Арыенцір першы, па галоўнаму, прама пад крыж, бранябойным. Агонь! Огонь! Андрэй Вусаў падбівае дзве першыя і дзве апошнія машыны, затым пераносіць стральбу ў цэнтр калоны. На вузкай дарозе ўтвараецца цісканіна. Замкнутыя спераду і ззаду нямецкія бронемашыны натыкаюцца адна на адну, з'язджаюць на абочыну, дзе гразнуць у балоце. У некаторых падпаленых танкаў выбухоўвае боезапас. Дастаецца на гарэхі нямецкім матацыклістам і бронетранспарцёрам, якія рушаць у складзе танкавай калоны, таксама пяхотнікам, што сядзелі падчас руху на броне. Немцы агрызаюцца агнём сваіх пакуль ацалелых танкаў, супрацьтанкавых гарматаў, якія таксама ёсць у калоніі, стралковай зброі. Але спачатку пачынаюць лупіць па стажкам сена, што стаяць у полі. Чамусьці вырашаюць, што засада схаваная менавіта там. Хутка выпраўляюцца і засяроджваюць агонь па капаніры з самотным савецкім танкам, у які падчас бою, дарэчы, трапляе больш за 100 варожых снарядаў. Браня вытрымлівае, бо снарады лёгкіх. Нямецкіх танкаў існуе версія, што гэта былі Panzerkampfwagen Tschechisch. Нямецкія мадыфікацыі захопленых у Чэхаславакіі танкаў вытворчасці фірмы «Шкода». Дык вось, іх 37-мм гарматы на такой адлегласці не могуць прабіць лабавую броню КВ-1, таму адскокваюць, вырываючы сталёвыя кавалкі. Кожнае трапленне снарада ў корпус танка нібы кувалдай б'е па галовах экіпажа, які, глухнучы ад разрываў і задыхаючыся ад парахавых газаў, працягвае бой. Броня вытрымлівае, але ж разбіты перыскоп камандзіра хутка будзе заменены. Ударам снарада закалінавала башню, і тут спраўляюцца, дзякуючы механіку, які выводзіць машыну з капаніра і па камандзе наводчыка разварочвае танк разам з башняй у патрэбным накірунку. Пазней Андрэй Вусаў будзе ўспамінаць, што за кароткі час выпусціў па ворагу амаль 2 боекамплекты бранябойных снарадаў, а да распаленай танкавай гарматы немагчыма было дакрануцца. Ад яе нават адпластавалася фарба. Бой скончаны. Буйная калона тэхнікі праціўніка, як кажуць беларусы, збіта на горкі яблык. Нагадаю, што пасля нападзення гітлераўскай Германіі на Савецкі Саюз прайшло толькі 2 месяцы, і Чырвоная армія церпіць адно паражэнне за другім, адступаючы па ўсім фронце. А тут такая нечаканая перамога. За гэты бой камандаванне палка падпісвае прадстаўленне ўсіх членаў экіпажа на прысваенне звання Героя Савецкага Саюза. Заслужылі? Перад вамі узнагародны ліст на камандзіра гарматы першага танкавага палка першай чырвонасцяжнай танкавай дывізіі старшага сяржанта Вусава Андрэя Михайловича, беларусаў, з калгаснікаў. За праяўленую мужнасць і гераізм у барацьбе супраць германскага фашызма таварыш Вусаў варты вышэйшай дзяржаўнай узнагароды, прысваення звання Герой Савецкага Саюза. Але ў штабе Ленінградскага фронту вырашаюць інакш. Залатыя зоркі героя заменены іншымі ўзнагародамі, якія размяркоўваюцца паводле асабістага ўклада кожнага члена экіпажа ў разгром праціўніка. Ордэн Леніна, самы прэстыжны пасля зоркі Героя Савецкага Саюза, уручаецца Андрэю Вусаву. Ордэнам чырвонага сцяга ўзнагароджваюцца камандзір танка Зіновій Калабанаў і старшы механік-вадзіцель старшына Мікалай Нікіфараў. Ордэн чырвонай зоркі атрымліваюць малодшы механік-вадзіцель Мікалай Роднікаў і стралок-радыст старшы сяржант Павел Кісялькоў. Што далей? Наперадзе доўгія гады вайны. Лёсы Вусава і Калабанава ў ваенны час разыходзяцца. Зіновій Калабанаў праз месяц пасля бою пад войскавіцамі атрымлівае цяжкае раненне, аскепкавае паражэнне галавы і хрыбта, кантузія галаўнога і спіннага мозгу. І да канца вайны будзе ляжаць у шпіталі. А Андрэй Вусаў працягне ваяваць, будзе біцца пад Псковам і Нарвай, змагацца пад Рыгай, браць Кёнігсберг, будзе тройчы параненым, нават пагарыць у танку, але выжыве. Завершыць вайну ў званні гвардыі старшага лейтэнанта. Гэта фронтавы здымак танкавага аса старшага лейтэнанта Андрэя Вусава, 1945 год. Праз 70 годзяў нечакана набудзе вялікую папулярнасць у інтэрнэце. Некаторыя публіцысты з-за падабенства твараў нават узнагародзяць нашага героя мянушкай, двайнік Пуціна. Але на фота проста выпадковы ракурс. Насамрэч, тыпаж беларуса зусім іншы. Андрэй Вусаў быў высокім, шыракаплечым і меў рэзкія брутальныя рысы твару з вялікімі падпухлымі вачыма.
Вайна скончана, Вусаў вяртаецца ў Беларусь. Калабанаў пасля службы ў беларускай вайсковай акрузе выходзіць на пенсію і застаецца жыць у Мінску. Баявыя сябры неаднойчы сустракаюцца, наведваюць месца таго легендарнага бою, дзеляцца ўспамінамі, напэўна, як ветэраны даюць кароткія інтэрв'ю, але сапраўдную вядомасць і славу атрымліваюць па законах жанру толькі пасля сваёй смерці. Варта прывесці некаторыя факты з даваеннай і пасляваеннай біяграфіі Андрэя Вусава. За савецкім часам, пішучы пра такіх людзей, журналісты нярэдка ўжывалі штамп «равеснік рэвалюцыі». Але тут ён пасуе. Будучы танкавы ас, Андрэй Міхайлавіч Вусаў нарадзіўся ў беднай сялянскай сям'і у адзін з апошніх дзён рэвалюцыйнага кастрычніка 1917 года. Яго родная вёска Барсукі тады ўваходзіла ў склад Магілёўскай губерніі, але ў 1919 годзе была перададзена ў Дубровінскі раён Віцебскай вобласці. Гэта акалічнасць дала падставу таму, што цяпер Вусавым, як сваім земляком, адначасова ганарацца і Магілёўшчына, пра што пішуць на партале абласнога выканаўчага камітэта, і Віцебшчына, газеты «Віцебічы», «Віцебскія весці» і іншыя. У пачатку 1930-х гадоў Вусаў вывучаецца на трактарыста, працуе ў калгасе, затым уладкоўваецца на толькі што збудаваную беларускую ГРЭС, першую буйную электрастанцыю ў Беларусі. Знаходзілася ў працоўным пасёлку Арэхі-Выдрыца, цяпер Арэхаўск. У верасні 1938 года прызваны ў армію. Служыць у артылерыйскім палку, удзельнічае ў паходзе Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь, падчас савецка-фінляндскай вайны ваюе на карэльскім перашыйку, атрымлівае раненне. Пасля заканчвае спецшколу камандзіраў гармат цяжкіх танкаў. Служыць у Нарафамінску пад Масквой, затым пад Ленінградам. Напад гітлераўскай Германіі на Савецкі Саюз старшы сяржант Андрэй Вусаў сустракае камандзірам гарматы танка КВ-1 танкавай роты першага танкавага палка першай танкавай дывізіі Ленінградскага фронту. Пару слоў пра танкавы-1, на якім Вусаў ваяваў у першыя месяцы вайны. Цяжкі танк названы ў гонар Клімента Варашылава. Баявая маса 47,5 тонн, таўшчыня брані корпуса і башні да 75 мм. На ўзбраенні 76-мм танкавая гармата Л-11 наразнога тыпу. 3 танкавых кулямёты Дзегцярова. Магутнасць рухавіка 500 конскіх сіл. Максімальная хуткасць па шашы 34 км ў гадзіну. Былі розныя мадыфікацыі гэтай машыны, былі плюсы, былі мінусы. З аднаго боку, непаражальнасць за моцнай брані, з другога недастатковая тэхнічная надзейнасць і манеўранасць. Танк з цяжкасцю пераадольваў стромкія схілы, пад яго вагой праломліваліся драўляныя масты, дарогу пасля сябе разбураў так, што колавая тэхніка ўжо не магла рухацца. Таму пры руху ў калоне КВ заўсёды ставілі ў канец. Найбольш праяўляў сябе пры арганізацыі танкавых засад. Адзін з красамоўных прыкладаў бой роты Калабанова пад Войскавіцамі. Вяртаемся да галоўнага героя нашага аповеду. Пасля вайны Андрэй Вусаў вяртаецца на радзіму, на Дубровіншчыну. Працуе на МТС, машына-трактарнай станцыі. Потым вучоба ў Мінскай вышэйшай партыйнай школе і пасада другога сакратара Талачынскага райкама партыі, якую займаў толькі 2 гады, сышоў па здароўі. Да выхаду на пенсію дырэктар Талачынскай нафтабазы. Часам сустракаецца з мясцовымі школьнікамі, але рэдка. Пазбягае публічнасці. На гэтых кадрах, знятых у яго кватэры, можна ўбачыць, як былы танкіст-снайпер малюе схему знакамітага боя. Да слова, гэта фрагмент з невялічкага фільма пра Андрэя Вусава, зроблены аматарскай камерай адным з талачынцаў, які ўзгадваў, што Вусаў на прапанову зняць пра яго кіно на працягу года знаходзіў розныя адгаворкі, каб увільнуць. Не любіў выстаўляць на паказ сваё гераічнае мінулае. Па ўспамінах яго нявесткі, Ганны Міхайлаўны, якая жыла побач з Андрэем Вусавым у адной кватэры, таксама не адзін год працавала пад яго кіраўніцтвам на Талачынскай нафтабазе, дзе і сустрэла будучага мужа. Дык вось, па ўспамінах Ганны Міхайлаўны была ў мяне 5 гадоў таму назад з ёй тэлефонная размова. Андрэй Міхайлавіч Вусаў быў надта чэсным чалавекам, не хапугам, у дзяржаўную кішэню ніколі не запускаў лапу. Цытата. У свой час Вусаў выбіраўся дэпутатам гарадскога савета. У запасе атрымаў званне маёра. Быў прыняты ў склад ганаровых грамадзян Ленінграда. Памёр у 1986 годзе. Пахаваны на талачынскіх могілках побач з жонкай. У Талачыне зараз жывуць яго нашчадкі. Ведаю пра праўнука Ягора. Памяць аб героі захоўваецца не толькі яго сваякамі і блізкімі. Як мінімум, 2 мемарыяльныя дошкі можна ўбачыць у Талачыне, усталяваныя на будынках, дзе некалі працаваў Вусаў. Ёсць памятны знак і на алеі герояў у Дуброўні.
На малой радзіме Вусава ў Дубровінскім раёне Віцебскай вобласці у вёсцы Зарубы, суседняй з Барсукамі. На будынку школы таксама красуе памятная шыльда. Запісанае імя Андрэя Вусава як героя абароны Ленінграда і ў залатую кнігу Санкт-Петербурга. Шматкілаграмовы фаліянт гэтай кнігі адмыслова для гэтага прывозілі ў Беларусь. Штогод у Віцебску праходзіць шахматны тэмпа-турнір, прысвечаны асу-танкісту Андрэю Вусаву і камандзіру экіпажа Зіновію Калабанову. Як бачым, наш герой на сваёй радзіме увагай не абдзелены. І слава Богу. Цяпер варта сказаць некалькі словаў пра лёс Зіновія Калабанова. Тым больш, што другая палова яго жыцця была непарыўна звязаная з беларускай зямлёй. Пасля вайны, нягледзячы на цяжкае раненне, Калабанаў зноў вяртаецца ў армію, служыць у Германіі, затым у беларускай вайсковай акрузе. Пасля звальнення застаецца ў Мінску. Сам быў родам з Уладзімірскай губерні Расіі. Больш за 20 гадоў працуе на МАЗе. У аддзеле тэхнічнага кантролю ў 1967 годзе атрымлівае кватэру ў 5павярховай панэльцы на вуліцы Ташкенская. Цяпер на сцяне гэтага дома, каля лядовага палаца Чыжоўка-арена, вісіць мемарыяльная шыльда з барэльефам. У 1994 годзе Калабанаў, зусім незаўважна для грамадскасці, сыходзіць з жыцця. Яго хаваюць на чыжоўскіх могілках побач з жонкай. Заўважу, што пахаванне, наколькі мне вядома, праходзіць без воінскіх ушанаванняў. Арганізатары пахавання не падумалі звярнуцца ў ваенкамат, вось і атрымалася, як атрымалася. Цікаўнасць да яго асобы вяртаецца праз гады. Можна нават сказаць, што выпадкова. Там цэлая асобная гісторыя. Ужо ў 21 стагоддзі гучнае, як царкоўныя званы, імя Калабанаў урываецца на старонкі шматлікіх расійскіх, а затым і беларускіх СМІ, абрастае неверагоднымі легендамі, міфамі, становіцца сімвалам савецкіх танкістаў. На месцы непрыкметнай магілы, якая раней нярэдка надоўга зарастала травой, вырастае невялікі мемарыял. У музеі МАЗа з'яўляецца стэнд, прысвечаны былому супрацоўніку завода. Даведаюцца пра Калабанова і мільёны аматараў сусветна вядомай камп'ютарнай онлайн-гульні «Свет танкаў», створаны, дарэчы, беларусамі. Гульцу, які застаецца ў баі без падтрымкі, неабходна знішчыць 5 ці болей танкаў праціўніка. За гэта ён атрымлівае адну з самых жаданых узнагарод – віртуальны медаль Калабанова. На жаль, гэтай агромністай аўдыторыі гульцоў малавядомае імя беларуса Андрэя Вусава, унікальнага танкавага снайпера, які і страляў з таго самага калабанаўскага танка. Калі з'явіцца ў падобнай гульні віртуальная ўзнагарода ў гонар Вусава. Пажывем, паглядзь. Напрыканцы нашай размовы варта адзначыць, што пра легендарны бой пад войскавіцамі і пра яго герояў напісана вельмі шмат артыкулаў і знята некалькі фільмаў, фрагменты з некаторых былі выкарыстаны і ў гэтым роліку. Шчырая павага ўсім аўтарам. Таксама хачу выказаць асабістую падзяку свайму сябруку Каю, які ўвесь час падрыхтоўкі роліка знаходзіўся побач і, напэўна, хацеў таксама паўдзельнічаць. Асабліва пасля прагляду некалі вельмі папулярнага польскага серыяла «4 танкісты і сабака». Там адным з галоўных герояў была усходнееўрапейская аўчарка Шарик. Кай таксама аўчарка, толькі ў мініяцюры. Думаю, што экіпаж КВ-1 калабанаўцаў быў бы зусім не супраць мець побач такога адданага і жыцця радаснага баявога паплечніка. Вось такая гісторыя, даражэнькія мае. Наступным разам героем рубрыкі «Па старонках нашай гісторыі» стане яшчэ адзін легендарны беларус, лётчык-знішчальнік Александр Гаравец, які ў адным паветраным баі па афіцыйнай версіі збіў 9 самалётаў праціўніка. Не прапусціце, будзе шмат цікавай фактуры. Дзякую вам за ўвагу, стаўце падабайкі, пішыце каментарыі, дзяліцеся спасылкай на гэты ролік са сваімі знаёмымі беларускімі танкістамі. Мо дзякуючы вам, нарэшце, і з'явіцца ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь конкурс на лепшага наводчыка танка, конкурс імя Андрэя Вусава і нагрудны знак. Чаму б не? Яшчэ раз дзякуй за ўсё. Глядзіце і пераглядайце нашы лекцыі, размовы, а таксама дапамагайце гэтаму адукацыйнаму праекту зручным для вас чынам. Гэта важна. З вами быў Віталь Чырвінскі, гонар маю, да хуткай сустрэчы.